Больш за 12 200 літраў малака з пачатку года надаілі ў адкрытым акцыянерным таварыстве Чарнаўчыцы. Трэць на малочна-таварнай ферме «Амелина». Усё молоко класса «Экстра». Приросли мы на 242 литра к уровню прошлого года на животное. На ферме имеется 6 производственных групп. Налажена поточная цеховая система производства молока. В прошлом году осенью нас включили в число поставщиков, которые поставляют сырье для производства продукции на рынке ЕС. У нас второй такой комплекс, вторая такая ферма, первый комплекс. Для того, каб адпавядаць высокім стандартам, неабходна скрупулёзна выконваць тэхналогію. Для паўнавартаснага кармовага стала распрацоўваецца аптымальны рацыён. Усё збалансавана згодна ўзросту і патрэбаў жывёл. У гаспадарцы свой цэх па вытворчасці камбікорму, 5 сіласных ям, адна з якіх пабудавана ў гэтым годзе. Выкарыстоўваецца таксама жом і зерні кукурузы. Абразцы кармоў праходзяць аналіз у лабараторыі, бо корм і прадуктыўнасць знаходзяцца ў прамой узаемасувязі. Кормовая база у нас в основном состоит из сенаж или бобовые люцерна-клевер и злаковые травы, которые идут только на корм сухостойным коровам, которым нельзя бобовые травы, и телятам. Бобовые травы мы все используем для дойного поголовья и также кукурузный силос. Бобовых у нас где-то 1300 заготовлено сенажа, а силоса 5-7, 8,5 тысяч на нашу ферму. Для жывёл і годныя ўмовы ўтрымання. Зараз тут будуецца новы целятнік. Усяго ж пагалоўя на ферме больш за 1000, з іх 505 дойны статак. І яго плануецца павялічваць. Дойка на прадпрыемстве двухразовая. І нават тут ёсць свае дробязі, якія таксама могуць паўплываць на тэхналагічны працэс. Так на «Амелина» першымі ў краіне усталявалі спецыяльныя шчоткі для мыцця вымені. І ў цэлым умовы тут ствараюцца не толькі для жывёл, але і для людзей. Условия очень хорошие. Очень хорошие. Как мы работали раньше, то сейчас очень хорошие условия. Есть комната и отдыха, и в яме все хорошо. Я уже работаю со старой фермы, была старая, сейчас пришла на новую, уже 6 лет работаю тут. И перед этим 9 было. Очень люблю коров, мне нравится. Брэсцкі раён – адзін з лідараў рэгіёна ў сферы жывёлагадоўлі. Праводзіцца рэканструкцыя малочна-таварных ферм. Павялічваецца пагалоўе. Цяпер яно складае больш за 15 760 кароў. З пачатку года павялічыліся і ўдоі на 205 кг. На 4,3% узрасла вытворчасць молока. Увеличилась также реализация молока на 4,2%. Возросла товарность молока на 0,1%. В сравнению по качественным показателям увеличилась жирность молока, она более 3,8. Также самое возросла экстра молока, реализация к уровню прошлого года где-то составила 75%. На уровне этого сегодня наблюдается также рост молока в некоторых, большинство в хозяйствах. Што ж датычыцца паказчыкаў абласных, яны таксама неблагія. За 10 месяцаў у рэгіёне ўжо нарыхтавалі звыш 1 560 000 тонн малака. До конца года плануецца дабавіць яшчэ 300 000 тонн. Амаль 74% гатункам экстра. У мінулым годзе гэтая лічба была 66%. Для павелічэння якасці ствараюцца умовы. Толькі сёлета плануецца увесці ў эксплуатацыю пасля рэканструкцыі альбо будаўніцтва 33 фермы. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».